На тэрыторыю Тураўскай епархіі Беларускай праваслаўнай царквы прыбыў каўчэг з часціцай пояса Прасвятой Багародзіцы і часцінкамі машэй святых праведных Іакіма і Ганны. Цудатворная рэліквія, якая захоўваецца ў Казанскім саборы Санкт-Петербурга, прыбыла ў Беларусь у рамках духоўна-асветніцкага праекта «Духоўная сувязь». Хрысціянскую святыню раніцай даставілі ў кафедральны сабор святога Архангела Михаіла. Пакланіцца ёй можна да 22 гадзін 1 красавіка. Вернікі звяртаюцца да Божай Маці з просьбай аб вылячэнні, суцяшэнні ў бедах і заступніцтве ў складаных сямейных абставінах і дараванні дзяцей. Просили о здоровье детей, о здоровье всех близких, о благословении семьи. Это событие важно, и, наверное, нужно чуть больше огласки придавать таким событиям, чтобы как можно больше людей об этом событии узнали, пришли и преклонились. Я человек верующий, поэтому для меня это вообще... Я ждала месяц, наверное, как увидела только, что будет святыня такая приедет, и мы обязательно пошли. О здоровье, мирного неба нам, всем своим близким, родным, доченька, чтобы была здоровенька. Что братика, может, родили еще для доченьки. 2 красавіка ў 8:30 адбудзецца сустрэча святыні ў Петрапаўлаўскім кафедральным саборы Гомеля. Каўчэг будзе знаходзіцца тут да заканчэння вячэрняга богаслужэння 4 красавіка.